Калі народ пачынае нервавацца, Лукашенко таксама пачынае нервавацца. Гэтыя пернікі потым дрэнна канчаюць, а калі няма росту, дык няма і падвышэння заробкаў. На што спадзяваўся Гітлер? Ён спадаваўся на нейкае вундерваффе. Вось на гэтую зброю спадзяецца Лукашенко. Чаму ўсё так ідзе такім сцэнаром, што пад выбары нічым не залагоджваюць выбаршчыкаў? Усё добра ці, наадварот, усё дрэнна? Ну, трэба, напэўна, успомніць, што вось гэтыя пернікі напярэдадні выбараў, яны потом канчаліся вельмі дрэнна. Таму я і сказала, хоць на кароткі тэрмін, Вось. так падманвалі нас. І я думаю, што, напэўна, як кажуць, можна і сабаку надрэсіраваць, так і тут, напэўна, ўжо ўсе, і Лукашенко сам зразумелі, што гэтыя пернікі потым дрэнна канчаюцца, і ўсё ж такі лепш, напэўна, не рабіць зараз ніякіх такіх падарункаў, каб потым не было вось гэтых наступстваў, якія вельмі цяжка адбіваюцца на простых людзях. Але пернікаў не падрыхтавалі і на год прэзідэнцкіх выбараў. Ужо вядомы разлікі бюджэту, і на наступны год 10-11% толькі будзе запланавана павышэнне заробкаў для бюджэтнікаў. Гэта не такая ўжо вялікая лічба, і для году прэзідэнцкіх выбараў, можна сказаць, нават аніякая. Ну, я б так не сказаў. 10-11% это невялікая лічба, калі інфляцыя. Гэта яшчэ і ў планах. Можа, такога і не будзе. Не, тое, што датычыцца бюджэтнікаў, гэтыя планы звычайна выконваюцца, бо яны закладзены ў бюджэт. Але гэта не такая маленькая лічба, калі ўлічыць, што зараз інфляцыя ў нас все ж такі зменшылася, яна ўжо не двузначная лічба, ўжо адназначная, таму гэта рэальнае падвышэнне заробкаў. Это першае. А па-другое, ўсё, што датычыцца іншага сектара вытворчасці, то тут запланаваць вельмі цяжка. Вось планавалі, а ўжо 2 месяцы зніжаецца сярэднія заробкі. Там усё залежыць ад таго, колькі зрабілі прадукцыі, як яе рэалізавалі. А вось тут, калі няма інвестыцый, вельмі цяжка разлічваць на тое, што будзе нейкі рост, і яго не будзе, а калі няма росту, дык няма і падвышэння заробкаў. Леў Фёдорович, вы не толькі эканаміст, вы яшчэ палітык, вы прадстаўляеце аб'яднаную грамадзянскую партыю, і таму ў мяне такое пытанне. Чаму ва ўсіх краінах эканамічны блок падчас выбараў гэта, сацыяльна-эканамічна амаль што галоўнае? У нас, не гучыць гэтая тэма, нібыта ці кандыдаты не ў гэтай краіне жывуць і не ведаюць, што хвалюе людзей, ці не ведаюць, што сказаць, чаму яна на такіх нейкіх, нават не на другім, а на трэцім і 10-м плане? На мой погляд, гэта зразумела, бо праўладныя кандыдаты, яны баяцца гэтую тэму кранаць, бо яны нічога не могуць прапанаваць і нічога не могуць сказаць. Калі ім зададуць пытанне, што вы рабілі 3 гады, што вы будзеце рабіць наступныя 4 гады. А што датычыцца апазіцыйных кандыдатаў, то тут таксама ўсё зразумела. У нашай краіне выбараў няма. А пакуль няма выбараў, пакуль дэпутаты прызначаюцца, не можа быць ніякай іншай палітыкі, не можа быць ніякай іншай сацыяльнай палітыкі, акрамя той, на якую даў дазвол Александр Лукашенко. І яны аб гэтым гавораць, што перш за ўсё гаварыць трэба не пра сацыяльныя ўмовы, нават не пра эканоміку, а пра тое, каб у краіне былі свабодныя празрыстыя выбары. Сапраўды, яны гэта гавораць, і грамадства ўжо гавораць. Мы бачым, якая цікавасць, адмоўная, я б нават сказала, цікавасць да гэтых выбараў. Але спадзяванне на новы ўрад, рэфарматараў яго нават называлі ўрад, былі і ў самога Александра Лукашэнкі. Прызнае ён гэта ці не прызнае, але нейкае адчуванне тупіка, як мне падаецца, ёсць і ў яго. І таму голас звонку, ён павінен гучаць. І здавалася б, у гэтым ёсць і зацікаўленасць вышэйшай улады. І тым не менш, няма прапановаў. Няма зацікаўленасці вышэйшай улады, бо, безумоўна, Лукашенко разлічвае
на кожны новы ўрад, што ён будзе лепш, чым папярэдні, але для яго гэта выканаўцы. І ён лічыць, што калі нешта не ўдаецца, то гэта не таму, што патрэбны нейкія рэформы. Ён ужо неаднойчы Ромасу казаў, што ніякіх рэформаў нам не патрэбна. Нам патрэбна рабіць тое, што вырашыў наш усенародны сход, а вы павінны толькі гэта выконваць. І калі нешта не атрымоўваецца, у яго адна ідэя, што гэта толькі Людзі, дрэнныя выканаўцы. Да, недахоп выканаўцаў, трэба іх памяняць, знайсці лепшых выканаўцаў, і ўсё адразу наладзіцца. Добра, тады дэпутаты ў нас паслухмяныя, боек у парламенце няма, урад сам... Не толькі боек, але і спрэчак няма. І спрэчак няма, і альтэрнатыўнай пазіцыі няма. Урад Лукашенка прызначае, там тасуе, сам выбірае. Тады на што ён спадзяецца у такіх станоўчых зменах у краіне? На то, што зменіцца час, на тое, што нашы беларусаў, я маю на ўвазе, нейкія запыты зменшацца, на тое, што на нас зваліцца, там, я не ведаю, нафта ці нейкія інвестары ашалелыя. Ці проста, фактычна, калі ацэньваць, спадзяецца на нейкі цуд? Вы ведаеце, мне гэта сітуацыя вельмі нагадвае, можа, нечакана сітуацыю ў 45-м годзе з Германіяй. На што спадзяваўся Гітлер? Ён спадзяваўся на нейкае вундерваффе, цудоўную зброю. Вось так і Лукашенко. У яго ёсць некалькі такіх відаў цудоўнай зброі. Гэта першае, гэта IT-тэхналогіі. Ён гатоў тут ісці насустрач, нават нейкія льготы даваць, таму што гэта людзі, якія, яны не арганізаваны ў такім палітычным, сацыяльным сэнсе, і ён іх не баіцца. Гэта Кітай. Ён увесь час намагаецца нейкім чынам зацікавіць Кітай Беларусю, упісаць у Беларусю вось у гэты вялікі шаўковы шлях але гэта крэдыты іх трэба будзе аддаваць. Гэта не тое, што дапамога. Не толькі крэдыты. Ён разлічвае на кітайскія інвестыцыі, што прыйдуць сюды кітайскія прадпрыемствы і будуць тут нейкія вытворчасць будаваць. Ён усё ж такі спадзяецца ў некаторым сэнсе на Расію, што нікуды Расія не дзенецца, ўсё ж такі прыйдзецца ей нам дапамагаць, бо мы апошні, скажам так, саюзнік Расіі. Вось некалькі арабы яшчэ. Вось гэтыя паездкі ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, яны таксама не выпадковыя. Вось на гэтую зброю спадзяецца Лукашенко. Я думаю, што ён можа пайсці на эканамічныя рэформы, але толькі ў адным выпадку, калі гэта будзе патрабаваць народ. Ён вельмі адчувальны да настрою ў народзе. Калі народ пачынае нервавацца, Лукашенко таксама пачынае нервавацца. Вы проста нібыта прачыталі маё наступнае пытанне. На што спадзяецца Лукашенко? Мы высветлілі вашу версію. А на што спадзяюцца ў такім выпадку нашы людзі? Бо раней выбары гэта таксама быў такі нейкі час патрабавання ў людзей. Ультыматумаў. Калі там не зробіце тое, там дарогу не зробіце, не пойдзем на выбары. Калі, карацей, людзі таксама нешта выказвалі. Гэтым разам і тут цішыня. Можа, сапраўды неяк прыжыліся, прыцярпеліся. Ведаеце, людзі, яны вельмі добра адчуваюць, ці патрэбныя на гэтых выбарах, ці не патрэбны. І вось я б сказаў, што апошнія 10 год у нас выбары не фальсіфікуюцца. Яны проста, записываюцца тыя вынікі, якія патрэбны. Дастаткова ўзяць пратакол, напісаць у гэтым пратаколе любыя лічбы, і яўка патрэбна толькі для таго, каб скласці нейкую такую карцінку, што вось людзі сапраўды, хоць трошкі, але ўсё ж такі ідуць. І людзі гэта разумеюць. Таму яны разумеюць, што ўжо бессэнсоўна патрабаваць пад выбары нават там лямпачкі ўкруціць у пад'ездах. Тыя, хто больш маладзейшыя, яны разумеюць, што ў іх ёсць толькі адно годнае выйсце, это з'ехаць з гэтай краіны. Галасуюць нагамі. Безумоўна. І я вось неяк рабіў такое міні-даследаванне сярод сваіх сяброў, сярод сваіх знаёмых,
няма ўжо ні адной сям'і, дзе хто-небудзь бы не жыў за мяжой, прычым ну, такім у сталым парадку, то бок не проста на заробкі, а ўжо там асеў больш-менш капітальна. На наступны год які прагноз? Вось такія настроі, я б назвала гэта такой унутраная эміграцыя. І тыя, хто з'язджае, адна эміграцыя, але і ўнутраная. Калі людзі разумеюць, што адбываюцца, не разумеюць, як на гэта можна паўплываць, і таму проста ну, нейкім чынам жывуць сваім жыццём, ні на кога не спадзяючыся. Вось такі настрой, ён захаваецца? Сітуацыя ў эканоміцы гэта дазволіць? Я думаю, што пакуль што так. Вось здаецца, што колькасць працоўных змяншаецца, заробкі не растуць, а народ жыве па вялікім рахунку не горш, чым жыў год ці два таму. Як гэта атрымоўваецца? А зараз на змену экспартнай выручкі ў валюце прыходзяць пераводы тых людзей, якія выязджаюць на заробкі туды. Іх дапамога сваім сем'ям. Так, нешта яны пералічваюць, нешта яны прывозяць з сабой, і вось гэта дапамагае тым, хто застаецца ў краіне. Грамадства, я б так сказаў, акукліваецца, ўсё больш аддзяляецца ад дзяржавы, і, на мой погляд, гэты працэс будзе працягвацца, калі не адбудзецца нешта такое, што можа ўскалыхнуць. Ну, што гэта можа быць, я не ведаю, але... Ну, напрыклад, я скажу пра прагнозы на 2020 год. Прагназуецца рэзкае павелічэнне кошту праезда ў грамадскім транспарце і, як мінімум, павелічэнне коштаў на паліва. Гэта ўжо ну, амаль што афіцыйна абвешчана. Гэта можа быць нейкім такім... Калі гэта будзе зроблена так неўмела, можа, але вы ж бачыце, што зараз адбываецца з коштамі на аўтамабільнае паліва. Адна капейчына. Па адной капейкі кожны тыдзень. І тое, што, скажам, абурыла людзей там некалькі год таму, зараз ужо нікога не абурае. Вось так будзе і з гэтымі коштамі. Калі яны будуць павышацца вось так вот павольна, калі гэта будзе неяк кампенсавацца больш умела, бо зараз тыя кампенсацыі, якія ёсць у нас у краіне, яны таксама такія вельмі неўдалыя. Вось калі ім удасца прайсці паміж гэтай ссылай харыбдай і не затронуць такія асноўныя інтарэсы грамадства, то можа ўсё будзе і спакойна. Калі не удасца, калі нешта затронуць, я думаю, што яны зробяць так, як зрабіў Лукашенко з коштамі на аўтамабільнае паліва, адкруцяць абратна і скажуць, што гэта вось урад гэты не так робіць, як трэба, і трэба інакш рабіць. Можа, нават яго і памяняе. Тады апошняе пытанне, а як тады быць вось з такімі прагнозамі апакаліптычнымі, я б нават сказала, там Сусветнага банка, напрыклад, прагучала, што Беларусь проста на мяжы дэфолта? Ну, мне здаецца, што гэта ўсё-такі на самой справе апакаліптычныя такія прадказанні, і вось дапамагае вырашаць пытанні якраз вось тыя пераводы з-за мяжы, пра якія я кажу. Я так думаю, што Сусветны банк іх не ўлічвае або не поўнасцю ўлічвае, бо яны не толькі безнаяўныя, але і наяўныя, якія вельмі цяжка паддаюцца ўліку. І мне здаецца, што вось у гэтай сітуацыі краіна можа не вечна, канешне, але яшчэ 3-5 год можна вось так вот целепацца ад 1% плюс да 1% мінус. Ну што ж, целепаемся мы ўжо 25 гадоў, а нізкія заробкі, застой, кансервацыя – гэта зваротны бок славутай беларускай стабільнасці, і, на жаль, няма спадзёву, што выбары нешта зменяць. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Леў Марголін, і сустракаемся на Белсаце.